Доброго ранку усім і з надиходячим святом, сябри. Маргаша, салют! Ацані! Так. Увага! У гонар свята 8 сакавіка у Добраранку адбудзецца святочны рыцарскі турнір. Форма адзення адпаведная. Ну як табе? Моя гениальная идея, я млайчына. Нічога не разумею. Які турнір? Якая форма адзення? І Лесік наш дзе? Ён у рыцара ператвараецца. У рыцара? Так, я яму сказала, што пакуль рыцарам не стане, каб у Добраранку не з'яўляўся. А на што нам Лесік рыцар? Ну ёк, на што, Маргаша? Ён рыцар, мы дамы. Няўжо табе не хочацца дамай пабыць? Ну, я не ведаю. Зато и я ведаю. Значит так, глядачам пакуль мультик запускаем, а сами у дам перапранемся. За мной? Мы зараз, Кася, як сапраўдныя дамы. І вееры, і прычоскі такія незвычайныя. А хустачкі нам навошта? Хустачку падорыш Лесіку, калі ён табе спадабаецца. Так усе дамы раней рабілі. Зразумела, толькі нешта нашага рыцара няма. А вось, дарэчы, і ён скача. Я, рыцар Лесік, у гонар сваёй дамы сэрца павінен выклікаць яшчэ аднаго рыцара на турнір. Здаецца так. І? Некага выклікаць. На самой справе, у нас толькі адзін рыцар. Не можаш ён сам з сабой біцца. Ну вось, такую гениальную задуму сапсаваў. Ты што, не мог патэлефанаваць Ілле, Ване і ўсё арганізаваць? Я не подумал. Пробач, Кась. Не подумал ён. Давай распранацца, рыцар Лесік. Ага. Рыцарскія даспехі такія цяжкія, і як рыцары цягалі на сябе ўсю гэтую амуніцыю, ды яшчэ і біліся. Можа, больш, чым ты кашы елі. Стоп! Отставить распрананне! Гітару давай! А на што гітару, Кася? Не атрымаўся турнір, атрымаецца серэнада. Лесік, спявай. Я? Ну не я ж. Рыцары раней сваім дамам сэрца заўсёды серэнады спявалі. Так што мы чакаем. Ну, добра. Я паспрабую. Значыць так, Маргошы і Касі і ўсім дзяўчынкам прысвячаецца. Ласкава сёння свеціць сонца, да нас усіх крочыць сакавік, а свята набліжаецца, ласкава усміхаецца, таксама усміхайцеся, красунямі застаньцеся. Дзякуй, рыцар Лесік. Мне вельмі спадабалася твая серэнада. І мне таксама. Асабліва пра тое, што мы красуні. Гэта табе ад мяне. І ад мяне таксама. Ну, добра, дзякуй. А можна мне ўжо гэтыя рыцарскія даспехі зняць? Ну, зараз можна. Пераапранаемся. А дзеткам пакуль мультик паказваем. Кася, што з табой? Цішэй, я думаю. Пра што? Вось чаго не хапае ў нашым пакоі. Ну, для поўнага шчасця. Не хапае? У нас усяго хапае. Так, прыгожы пакойчык, шарыкі, цацкі. І ўсё ж такі не хапае. Ведаеце, не пахне святам. Во! Я зразумела. Кветак не хапае. Лесік, зганяеш за пралескамі, а? За пралескамі? Ні ў якім разе. Чаму? Гэта ж першыя кветкі вясны, і яны мне так падабаюцца. Пралеску рваць нельга, бо яна ў чырвоную кнігу Беларусі занесена. Гэта значыць, што кветачка можа зусім знікнуць?
На жаль. Ой-ой-ой. А я вам зараз одну легенду про пролеску расскажу. Хочете послухать? Вядома. Так. Аднойчы зіма вырашыла не пускаць на зямлю вясну і застацца назаўсёды. Служкі зімы, вецер і сцюжа запалохалі ўсіх жывёл і ўсе расліны. І тыя нават носу са сваіх схованак не паказвалі. Ой, жудасна як. А хто ж усіх виратував? Звычайная пролеска. Пролеска. Так, Якая адважная! О, Сонейка убачила яе пялёсткі і сагрэла зямлю цяплом, адкрыўшы дарогу вясне. Вось такая легенда. Здорово! Я пасля гэтага пролесачку яшчэ болей полюбіла. Дзяўчынкі, а ў мяне адна ідэя з'явілася. Якая? Гэта пакуль сакрэт. Вы зараз гледачамі мульцік глядзіце, а я хуценька вярнуся. А як вам такая кветачка падыдзе? прыгожая. Гэта ад мяне падарунак да свята. Так прыемна, дзякуй, Лесік. Ага, дякуй. І адразу пакойчык наш таким святочным стаў. Ну просто цуд. Я не ведаю, як вам, а мне дык спяваць захацелася. Лесік, падпявай. Зноў? Ну свята ж у нас. І ты павінен выконваць усё, аб чым мы прасіць будзем. Ну добра. Ля-ля-ля-ля, ля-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 ля. Спевакі, прапаную працягнуць спевы разам з Буронкай Дашай. О, мы толькі за! Вось я, калі вырасту, стану самай лепшай матуляй у свеце. Што, не верыце? Чаму не верым? Верым. Проста мне здаецца, кожны скажа, што яго матуля самая лепшая, самая-самая прыгожая і самая-самая-самая ласкавая. Праўда, сябры? Во, чула, што дзеткі адказваюць. І давайте зробім так, каб свята у нашых любых матуль, бабуль, сябровак было не толькі 8 сакавіка, а кожны дзень. О, гледачы з намі згодныя. І глядзіце, святочную відэапаштоўку нам даслалі. Глядзім хутчэй. Ага. О, Здравствуйте всем! Сегодня я хочу поздравить всю Республику Беларусь. Бабушка, я люблю тебя. Ты моя любимая родная бабушка. Я тебя обожаю. Я хочу поздравить с праздником свою воспитательницу. Екатерина Александровна играет с нами, как с родными, любит нас и понимает. Я хочу поздравить всех женщин с праздником. Маму, бабушку, сестричек. Я им, то есть подружек, я им желаю, чтобы все мечты сбывались. Чтобы никто не болел и никогда не ссорился. Чтобы они никогда не обижались и дарили на день рождения всем всякие подарки. Я тебя поздравляю, потому что ты моя лучшая подруга. С 8 марта поздравляю я мамулечку свою. Крепко-крепко обнимаю и целую, и люблю. Подаю тебе цветочки, ты посадишь их в горшок, а на память от дочурки пусть останется стишок. А еще сегодня я хочу поздравить всех ведущих до праранка. Я вас очень люблю. Мы таксама далучаемся да віншаванняў. І увага! Гэта вам да свята салодкі падарунак ад маёй матулі Анжелікі. ух ты! Просто шэдэўральны тортик! Мама у тебе, Маргоша, сапраўдная чараўніца. Дякуй, матуля Анжеліка. Ох, і люблю я такія падаруначкі. Я люблю.
сябры, тортиком частуемся и мультик глядим. З задавальненнем. Сябры, хто яшчэ не падрыхтаваў падарункі для сваіх любых матуль, бабуль і сябровак? У вас яшчэ ёсць сённяшні дзень. Паспяшайцеся. А мы яшчэ раз віншуем усіх з надыходзячым святам вясны і хочам сказаць, што мы вас Любім! І заўсёды чакаем зранку у нашым добраранку! У нас, як заўсёды, весела.